Доброго ранку! Усім салют! Рады вітаць вас у нашым добраранку. З вами мы, Кася, Лесик и Полина. Сябры, у вас такие дзіўныя костюмы сегодня. А мы вырашылі зрабіць падарожжа ў часе. Вось і падрыхтаваліся. Дайте здогадаться. Ты, Лесик, вырашыў отправиться ў мінулае. Менавіта так. Таму і адзенне ў мяне быццам у жыхароў старажытнага Рыма. Правильно. Наши сучасныя вопраткі могуць здавацца дзіўнымі людзям мінулага. А вось я не збіраюся прагульвацца ў мінулым. Пра мінулае і так усё вядома. Пра гэта можна ў кніжках прачытаць. Я лепш адпраўлюся на машыне часу ў будучыню. Добрая ідэя. Лічыш, менавіта так будуць апранацца праз некаторы час усе жыхары зямлі? І не толькі зямлі. Я лічу, што ў будучым і зямляне, і жыхары іншых галактык будуць хадзіць адзін да аднаго ў госці. Вось у такім выглядзе. Я магу быць мадэльерам. Да іншых галактык ляцець ды ляцець на касмічным караблі. І яшчэ невядома, ці ёсць жыццё ў іншых касмічных сістэмах. Ой, Лесик, у цябе да ўсяго вельмі навуковы падыход. А фантазировать я люблю. І ўпэўнена, што на кожнай планеце ёсць свае жыхары. Можа, выглядаюць яны зусім не так, як мы, але яны ёсць. Я ўпэўнена ў гэтым. А мне б хацелася і ў будучыню адправіцца, і ў мінулае. Возьмеце мяне з сабой. Вядома, Паліначка. І нашых сяброў-гледачоў, і цябе, Кася, запрашаю ў далёкае падарожжа спачатку са мной. Добра, толькі апранута я буду вось так. Глядзі, каб у мінулым людзі не напужаліся твайго выгляду. Ой, ніхто не напужаецца, не хвалюся. Наадварот, яны ўбачаць, які прыгожы і зручны ў мяне касцюмчык і захочуць насіць такі ж. Ну вы фантазеры. Давайте не будем гублять часу, а отправимся у захапляльное падарожжа. Толькі, калі ласка, сядайце паўтульней на канапах і крэслах. Падарожжа пачынаецца. Давайте захопім з сабой калькулятор, каб падлічыць, колькі ўсяго нязвыклага сучаснаму чалавеку нам сустрэнецца. А пакуль мы рухаемся ў мінулае, мы можам паглядзець мультфільм. Ой, што гэта? Лічы, што ты трымаеш у руках калькулятар з мінулага. Такі ў кішэні не пакладзеш. Ды і складаныя падлікі з ім не зробіш. Дакладна вядома, што яшчэ ў другім стагоддзі да нашай эры існавала прылада, якая дапамагала вызначыць, як рухаюцца нябесныя аб'екты. Таксама з яго дапамогай можна было складаць, аднімаць і нават памнажаць. А вось так выглядае прапрадзядуля нашых сучасных калькулятараў. Вавілонскі абак, які потым трошкі ўдасканалілі і атрымалі вось такія лічыльнікі. Цудоўны музычны інструмент можа атрымацца. Ну, вядома, можа. Але лепш карыстацца такой рэччу, каб падлічыць штосьці. Больш за 500 гадоў школьнікі карысталіся вось такімі калькулятарамі. Прыгожая прылада. Гляджу на яе і уяўляю, што гэта пацеркі. Ёсць такое. Раней карысталіся костачкамі раслін і каменьчыкамі, каб штосьці падлічыць. Гэта, вядома, добра. Адкладвай костачкі ўлева, управа і рашай матэматычныя задачкі. Толькі даволі цяжка і не вельмі зручна такую канструкцыю насіць. А што вы скажаце пра вось гэтую прыладу, якую стварыў знакаміты навуковец Блез Паскаль у сярэдзіне 17 стагоддзя? Такія дэталі я бачыла ў гадзінніку. Так, гэта была скрыня з шасцярэнькамі, звязанымі паміж сабой. Нішто сабе калькулятарчык. Больш складаная канструкцыя, чым лічыльнікі, але, на жаль, на ёй можна было толькі складаць лічбы. Ну, напэўна, гэта таму, што колы паварочваліся толькі ў адзін бок. А праз некаторы час прыдумалі ручку, якую можна было паварочваць. І ўжо атрымлівалася не толькі складаць, але і памнажаць лічбы. Вядома, зараз шмат прыладаў, каб лягчэй было ўсім, хто займаецца нейкімі падлікамі. Добра, што зараз можна карыстацца самымі рознымі калькулятарамі, але табліцу множання ніхто не адмяняў. Сябры, усе яе ведаюць. Можаце паўтарыць, пакуль будзем глядзець ранішні мультфільм. А цяпер мы апынуліся ў будучым. Кася, чым ты нас будзеш здзіўляць? Можаце здзіўляцца, можаце не здзіўляцца, але праз некаторы час у кожнага будзе прыстасаванне, якое можа запісаць на відэо любы сон. Кася, ты сур'ёзна? Сур'ёзней не бывае.
Ужо зараз японскія вучоныя працуюць над гэтым. Спецыяльныя прыборы расшыфроўваюць сны. І нават калі сам чалавек не памятае, што бачыў у сне, прыборы могуць аднавіць увесь сюжэт. Вось гэта сапраўдная фантастыка. У нас у будучым гэта звычайнасць. Значит, можно будет с нами обмениваться. Я могу отправить свой сон тебе, а ты свой мне. А можна свой самы цікавы сон праз некаторы час пераглядзець быццам любімы мультфільм. У будучым цікавей, правда? Ну, мне і ў будучым цікава, і ў мінулым таксама. Але на самой справе добра і ў сучасным. Цікавішся мінулым і фантазіруеш наконт будучага. Сябры, а вам што больш падабаецца? Мінулае, сучаснае ці будучае? Я прапаную зараз трошкі пафантазіраваць і прыдумаць прыладу, якой будуць карыстацца ў будучым. Фантазёры, пачынаем! А калі захочаце, можаце такія прылады намаляваць і падрабязна напісаць, як яны будуць працаваць. Сваімі прыдумкамі дзяліцеся з намі. А калі мы атрымаем вашы лісты з самымі цікавымі прапановамі, мы падзелімся з усімі нашымі гледачамі. Адрас наш памятаеце? Мы нагадаем. 220-114, город Мінск, вуліца Макаёнка, 9. Праграма «Добраранак». Ці можна скарыстацца электроннай поштай добраранак.tv@gmail.com. А зараз самы час паглядзець яшчэ адзін мультфільм. А ці ўсе вырашылі, кім жадаюць стаць, калі вырастуць? У мяне кожны дзень мяняюцца жаданні. То мне хочацца стаць настаўніцай музыкі, то доктарам, то кінаактрысай і яшчэ шмат кім. А я вырашыў стаць навукоўцам. Буду працаваць над новымі адкрыццямі. Лесік, вось ты ўжо цудоўны тэлевядучы. Таму трэба злучыць тваё цудоўнае ўменне тэлевядучага і тваё жаданне працаваць над навуковымі адкрыццямі. Атрымліваецца, што Лесіку падыдзе быць тэлевядучым праграмы пра навуку. Ух, як я прыдумала! Сама ад сябе такога не чакала. Мне вельмі падабаецца. Лесік, а табе самому як? Дзякуй, дзяўчынкі. Я і сам задумваўся пра гэта. А зараз я хачу спытацца ў нашых паважаных гледачоў. А калі б вы былі тэлевядучымі, якую б праграму хацелі весці? Ну, хтосьці марыць стаць спартыўным каментатарам, так? Хтосьці хоча браць інтэрв'ю ў вядомых артыстаў. А можа, хто з вас марыць стаць вядучым дзіцячай праграмы? А чаму б вам не прыдумаць сваю праграму, самім напісаць сцэнарый і самім яе правесці? Папрасіце старэйшых вам у гэтым дапамагчы. Падумайце, як вы будзеце вітацца са сваімі гледачамі. Можа, вы знойдзеце свае фірменныя словы, па якіх вас стануць пазнаваць усе гледачы. Ці вас будуць пазнаваць па прычосцы, якая не падобная ні на чыю. Адным словам, фантазіруйце, спрабуйце. І, магчыма, у хуткім часе мы скажам вам прывітанне, калегі. А зараз надышоў час развітвацца. Калі ласка, правядзіце сённяшні дзень з карысцю. Прачытайце новую кніжку. Навучыцеся рабіць тое, што яшчэ учора ў вас не атрымлівалася. І абавязкова дапамажыце маленькім брацікам і сястрычкам. І не забудзьцеся знайсці ласкавае слова для сваіх бабуль і дзядуль. І не саромцеся дарыць шчырыя ўсмешкі. Самага добрага настрою на ўвесь дзень. І давайце дамовімся пра нашу наступную сустрэчу. Яна адбудзецца, як заўсёды, зранку У нашым добраранку! А зараз давайте паглядзім яшчэ адзін мультфільм.